Проект указа распрацаваны з мэтай рэалізацыі палажэння канцэпцыі развіцця гульнявога бізнесу ў Беларусі. Гэты дакумент Совмін зацвердзіў яшчэ 6 гадоў таму. Зараз з разраду гульнявога бізнесу на інтэрнэт-пляцоўках рэспублікі толькі букмекерскія канторы. Арганізатарамі іншых выступаюць замежныя сайты. З прыняццем новага указа карціна можа змяніцца. На сегодняшний день данное направление игорного бизнеса у нас лицензируется. Поэтому данный документ как минимум будет определять именно организаторов этих виртуальных игр, потом определенные правовые основы для получения лицензий и, скажем, сам порядок функционирования этих игорных заведений. Вот. Ну, естественно, скажем, будет корректировка для объектов налогообложения именно в налоговой сфере. Памер падаткаў плануецца зрабіць аднолькавым для ўсіх 4%. Арганізатар гульні плаціць са станоўчай розніцы паміж прынятымі стаўкамі і выплачанымі выйгрышамі. Удзельнік – падаходны падатак з выйгрышаў. І то толькі ў выпадку зняцця грошаў з гульнявога рахунку. Дарэчы, пры выйгрышы на замежных сайтах беларускія удзельнікі павінны плаціць падатак у памеры 13%. І гэта без уліку падаткаў, прадугледжаных заканадаўствамі іншых краін. Праект указа плануе ўвесці і адміністрацыйную адказнасць арганізатараў за невыкананне потребований. Все лучшие направления, которые были на Западе, будут учтены. Скажем, проект этого указа и сам указ будут адаптированы непосредственно к нашим реалиям. И в результате мы получим документ, который будет учитывать наши особенности и мировую практику. У падатковай службе завяраюць, гэты указ будзе тычыцца толькі тых, хто гуляе менавіта ў покер, онлайн-аўтаматы альбо тоталізатары. Зараз грамадскае абмеркаванне праекта указа завершана. Далей дакумент будзе накіраваны ва ўрад. Еўгенія Мороз, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».